вместо хлопушки. Замест хлопушки наш гукаш открывае піўку. Нормально. А что, Михась, что учора ты открывал? Нічого. Чего? Безалкогольную піўку. Безалкогольную піўку все ж таки открывал. Якое? Гуляў покер. А, блин, у гэтай краіне нельга гуляць покер. Что такое? Что не так з гульнёю покеру в гэтай краіне? Забаронена? Забаронена гуляць у покер? Так. У сэнсе. Хто забараніў у Польшы гуляць? У Польшы нельга гуляць у покер. Таму мы гулялі на безалкогольнае піва, а не на грошы. Чакай, хто забараніў покер у Польшы? У сэнсе. Тут ёсць нейкія казино, але, наколькі я разумею, там няма покера. Там... Ёсць. Чего ты взял? Я там был. Ты где, недзе на Празе было, у подвале? Что, откуль у тебе информация, что у Польши заборонено гулять в покер? На чалавека, з якім я вчора гуляў у покер, які прафесійна займаецца покерам, ён гэта казаў, што ёсць толькі там нейкія асобныя месцы, нейкія такія афіцыйныя, дзе там можна. І гэта там, наколькі я разумею, там нейкая там трэба велізарныя грошы плаціць за гэта, за ліцэнзію і все астатняе. То бок глобальна ты не можаш так просто збірацца з сябрамі, плаціць і гуляць у покер на грошы. Ну, калі адзін з твоих сябра таксама і АБВ, то що за ўсё нельга? Карацей, нельга гуляць у покер. Ёсць там некалькі асобных месцаў, нават не ўсе казино дазволеныя. Гэта асобная нейкая, наколькі я разумею, ліцэнзія павінна быць. Наколькі мне гэта тлумачылі. Нават, можа, наколькі я чуў, нават покер Stars, нібыта там ёсць нейкія абмежаванні для рэгіёна, для Польшы. Я давно ў покер Stars не гуляю, гадоў 10. Але наколькі я ведаю, учора я такое пачуў ад людзей. Так што учора я гуляў покер на інтарэс. Як твой інтарэс быў? Сышоў у мінусе, калі што. Без інтарэсу. Окей, нормально. Для себе вчора открывал 4-ю частку Терминатора. Там, где Бэтмен, там, где іншыя людзі. Ладно, той фільм. Я забыўся, як зваць гэтага актора, які набірае вес, і потым яго Белл. Том Белл? Тимоти Белл? Нет. Кристиан Бейл. Кристиан Бейл, ну. Як можна не ведаць зорку савецкага кіно? Ну, згодна. Паглядзеў я 4-га Тэрмінатара, я зразумеў, што я глядзеў толькі першыя 3 Тэрмінатара, а з таго часу яшчэ ж 3 выйшлі. Нахер ты гэтым займаўся? Ёсць такое лёгкае правіла, такая лайфхак, як трэба глядзець Тэрмінатараў. Глядзіш першага Тэрмінатара, глядзіш другого Тэрмінатара і больш нічога не глядзіш. Просто. А які у тебе праблемы з 3-м Тэрмінатарам? Хуёвы. Хуёвы? Так. Окей. Ну, калі там да першага яшчэ можна там дакалупацца да якасці спецэфектаў, якія там ужо зараз глядзяцца так трошки смешнавата, як і ўсе, в прынцыпе, спецэфекты для эпохі кампутарнай графікі. То другая частка была такая легендарная, прорыўная і дагэтуль лічыцца адным там з лепшых сіквелаў, хаця звычайна сіквелы заўсёды горшыя за арыгінал. Про гэта мы яшчэ паговорым сёння. Вось, ну але трэця, там няма чаго глядзець, гэта такая просто... І трэці, ўсе астатнія часткі, это просто старая тэма, як з нейкай старой праверанай франшызы спрабаваць выцягваць грошы. І гэта хіба трэцяя частка Тэрмінатара, гэта адна з першых такіх гісторый. Вось калі там... Гісторык мирового кинематографа Михаслин і Алексей Вашкевич віншуюць, кажуць вам здароў у 26-м выпуску чарговага падкаста. Сёння абмяркоўваем сіквелы і ўсё, што нам у галаву прыйдзе. Чаму я ўвогуле пачаў гэты Тэрмінатар глядзець? Таму што, як ты правільна сказаў, другая частка уваходзіць у спіс не толькі лепшых сіквелаў, але ўвогуле ў спіс 250 IMDb лепшых фільмаў. Я іду па гэтаму спісу і дайшоў до другого Тэрмінатара, думаю, бляха-муха, я яго 100 гадоў не пераглядаў. А каб яго пераглядзець, трэба што? Паглядзець першага
і потым усе астатнія. Да таго ж я цяпер гляджу серыял «Хомланд» «Радзіма». Глядзеў такі? Ну, ці ты ведаеш увогуле, пра што гэта? Глядзеў. Okay. Я просто глядзеў год 10 таму. Так... Окей, ён скончыўся 4 гады таму. А «Радзіма» не мог скончыцца. Ну, «Хомланд». Можа, ты там пра супрацоўніцу ЦРУ? 4 гады таму? Ён у 20-м годзе скончыўся толькі. Ну, окей, ладно. Я наблытаў. Там хіба былі велізарныя нейкія перапынкі паміж сезонамі. Фіга ведаю. У мяне перапынкаў няма, я фігашу толькі так. Ну, все, я ўзгадаў. Там, дзе верталёт упаў у апошнім сезоне. Все. Ой, блядь, які верталёт упаў? Мне толькі на 3-м. Верталёт упаў. Яшчэ верталёт не Ніхто пабудавалі. там не памёр ад падзення верталёта. Ой, блядь, пачалося. Трэці, я гляджу гэты «Хомланд», і я трошачкі... Я 3 даглядзеў, там бродзе дзе павесілі. Ну, што я могу сказаць? Можа, в прынцыпе, далей не глядзець. Сорі за спойлер. Да я бачу рэйтынгі, якія там былі адзнакі, там, мне здаецца, астатнія будзе... сезоны ператвараюцца ў «Тэрмінатара 3». Я табе скажу чаму, таму што я такі вось гляджу «Родзіну» і думаю, все, трэба там зноў там на фільме пераключыцца трошачкі. Уключаю. І памятаеш, хто не галоўную жаночую роль «Тэрмінатаркі», а галоўную жаночую роль «Тэрмінатара 3», ну... Не «Тэрмінатара», у «Тэрмінатара 3», а гэта сяброўка і будучая жонка Джона Коннора. Ну, гэта чувіха, якая галоўную ролю грае ў «Радзіме». Я гэтага не ведаў. І... Блядь, ніхто гэта не ведаў. Не там 2 фільмы толькі, блин, фактычна. Не, там 10, але іх 2. Ну, все астатніх «Тэрмінатар 3». І я такі, бляха-муха, што за фігня? Я вырашыў паглядзець іншую франшызу, іншае ўсё. Каб переключыцца, і што я бачу? Тую ж самую Кэрі Мэтцісон. Ну, пашасціла табе, што могу сказаць. Давай парадуемся, што ты можаш запамінаць твары актораў, пазнаваць іх в іншых фільмах. Яшчэ деменцыя не наступіла. Кожны дзень прасыпаюся з гэтай мыслі і думаю, з гэтай думкай думаю, класна. Класна, што яшчэ гэтага не адбылося. А вось іншы сіквел для фільма, які называецца «Джокер 2». Ты, як разумею, не плануеш яго глядзець? Я яго планаваў глядзець, но наколькі штосьці... Ён уже выйшаў... Yes, sir. Вось на гэтых выходных. Ці не? У гэтую пятніцу. Пятніцу выйшаў. Ну, я штосьці да мяне далетаюць ужо, што там нейкая халера халерная. Халера халерная. Што там, ну... Штосьці не тое. Я не ведаю, не разбіраўся ў шывалі. Скажы, калі ласка, наколькі у цябе пранікаюць думкі іншых кінакрытыкаў і якую яны увагу меюць для цябе? Ну, то бок, если ты чакаеш нейкі фільм і ён выходзіць на нейкім кінафестывалі, усе кажуць, гэта 5 з 10. Ты такі, не пайду. Слухай, ну... Я не скажу, што я там штосьці такое ўжо канкрэтна чую пра гэты фільм. Я не скажу, што я яго так вельмі моцна чакаю, таму што насамрэч і першы арыгінальны Джокер пры ўсёй павазе і тое, што насамрэч збольшага добры фільм, все роўна у яго ёсць пэўныя праблемы. Так. Якія праблемы першага Джокера? То, што гэта не фільм пра Джокера. Ну, тое, што... Хлопец усміхаецца. Ну, таго персонажа, якога нам паказалі ў фільме «Джокер», ён не з'яўляецца нават і блізка кананічным Джокерам. Хто табе гэта сказаў? Усе адэкватныя людзі, якія глядзелі, чыталі коміксы, якія знаёміліся з іншымі творамі, дзе быў фігураваў Джокер і ўсё астатняе. Нам паказалі сапраўды добры фільм, які распавядае сапраўды добрую гісторыю, якую піхнулі ў сусвет DC, у сусвет Бэтмена, проста каб гэтую гісторыю прадаць фактычна фанатам коміксам і супергеройскага кіно. Гэта кіно не супергеройскае, наколькі мы ведаем. І персанаж, гэта гісторыя бы працавала бы і без усяго гэтага сусвета. Гэта добрая гісторыя, добрая гульня актораў, у гэтым плане фільм добры, але ну, ёсць прысутнічае пэўны падман з боку людзей, якія стваралі гэты фільм, якія займаліся яго распаўсюдам, тым, што гэта
не гісторыя пра Джокера. Гэта гісторыя Джокер, гэта, прабачце мяне, антаганізм Бэтмена, гэта там кароль злачыннага свету Готэма. Гэты персонаж, гэта не кароль злачыннага сусвета Готэма, гэта проста нейкі чалавек, у якога псіхічныя парушэнні, і распавялі яго гісторыю. Усё. Чым ты незадаволены? Чалавек у будучыні, я не ведаю, пра што адбываецца ў другой частцы, я вынікаю толькі, мае вынікі будуюцца толькі на першым фільме з таго, што я пабачыў. Гэты чалавек, якога нам паказалі, ён не мусіць стаць каралём злачыннага свету. Ну, гэта проста іншая гісторыя, ну, проста фільм так назвалі і нібыта паказалі вось такую інтэрпрэтацыю персанажа. Хаця гэта інтэрпрэтацыя персанажа, яна пярэчыць усім іншым кананічным інтэрпрэтацыям персанажа. А як табе гэта не дае получаць, атрымоўваць асалоду? Так, мне гэта дало атрымаць асалоду ад фільма. Я ж кажу, што фільм добра працуе і, ну, нават і без гэтага сусвету. Гэта добры фільм, гэта добрая гісторыя, гэта добрая гульня актораў. Тут пытанняў няма. Але, ну, проста прысутнічае лёгкі падманчык, ты разумееш, што цябе трошачку выкарысталі. Ну, як бы, мяне это пофіг, мне это, тому што я там не фанат коміксаў, і каб там неяк пераймацца там не ведаю, такімі нюансамі. Я не з тых людзей, хто там дзе там паказалі нейкага цёмна-скурага персонажа, актора, і сказаць, вось, не, у коміксах ён быў белым і ўвогуле жанчынай. Ну, типа, там, мне да гэтага пофіг. Гэта просто, ну, як бы, ну, многія людзі, гэта не маё такое меркаванне унікальнае, многія на гэтым сыходзяцца, што просто Джокер, добры фільм, але, ну, як бы, эфект падмана прысутнічае ў гэтым. Таму, што там адбыў, нейкіх там чаканняў асаблівых ад другой часткі у мяне не было. З таго, што я пачуў, ён дрэнны, з таго, што я пачуў, ну, там даходзіць нейкі там негатыўны фідбэк. Гэта не значыць, што яго не буду глядзець, але хутчэй за ўсё, ну, не пабягу на яго ў кінотэатр. Ну, просто дачакаюся, пакуль ён з'явіцца у маім бесплатным кінотэатры. Вось і ўсё. Все, што я могу зараз сказаць. Ну, можешь цяпер расказаць. Ты глядзеў яго? Я глядзеў яго, конечно. У кінотэатры? У кінотэатры. Ты выкінуў на гэта грошы? Слухай, у мяне падпіска на кінотэатр. Навошта мне выкідаць грошы? Я іх ужо выкідаю кожны месяц. На сайце резка.ag ёсць падпіска, што? У меня ёсць падпіска на кінотэатр. Я... не памятаю, тут ці 45 злотых, ці 50, здаецца, 45 злотых раз на месяц у мяне спісваецца з майго рахунку, і я хаджу на ўсе фільмы. 45 злотых. Ну, гэта як... Няма нормальных фільмаў. Ты ідзеш на херню? Так. Ну, я на пчаляра вось такім чынам схадзіў. Клёвы фільм. Я не памятаю, ты яго паглядзеў? Мы абмяркоўвалі. А ты глядзеў яго ці не? Окей. Не, ж нашмат фільмаў так атрымліваецца схадзіць, на якія я б ніколі не папёрся ў кінотэатр. Окей, ну ты схадзіў на Джокера частку другую і... Я не ведаю, таму што шмат людзей кажа... Вось ты кажаш... Ты не зразумеў польскую мову. Шмат людзей... Там сказалі, там нейкія танцы. Так, хто табе гэта сказаў? Ну, скажу, што нейкі ледзь не мюзікл. Не, яны... Ніякіх гэта не ледзь не мюзікл, гэта мюзікл. Реально? Гэта реально мюзікл. Гэта мюзікл, гэта дрэнны мюзікл, дзе дрэнныя... Ну, там так зроблена, што быццам бы спяваюць простыя людзі, і таму яны спяваюць дрэнна. Калі ты пачнеш спяваць, як ты ацэньваеш свае вакальныя здольнасці? Можаш пачаць. Ну, окей, як гэта далей працягвай думку? Я спрыгнуў з адказу. Ты спрыгнеш з адказу. Ну, ўсё ж такі... Окей, хорошо, добра. А калі звычайна людзі пачынаюць танчыць, як яны танчаць? Нармалёваць і так сабе? Ну, слухай, это ж ўсё ж такі кіно, і як бы танцы можна паставіць, напрыклад. Вось... Напрыклад, зрабіць... І гэта можа нават, калі
гэта робіць, ну, не ведаю, нават нейкі актор, гэта можа выглядаць прыкольна. Ну, так, не ведаю, опенінг у серыяле, як называецца, «Міратворац». Не глядзеў. Я сказаў, але яшчэ не глядзеў. Ну, там вось такі легендарны опенінг. Легендарны опенінг. Што там адбываецца? Ну, просто все галоўныя персонажы сезона і серыялаў, ну, як бы там першы сезон, я не ведаю, ці будзе другі, але спадзяюся, што будзе. І вось яны просто у духе нейкага шоу тэлевізійнага, нейкага сіткома просто танчуць, пакуль там ідуць цітры. Окей, цікава. Гэта выглядзіць даволі, ну, забаўна. Гэта трошкі лёгкі налёт крінжы, але гэта даволі так, ну, типа, гэта смешна, прынамсі. Карацей, гэта другі Джокер, гэта мюзікл, дзе... Гэта цалкам мюзікл? Гэта мюзікл, дзе адну з галоўных ролей выконвае Леді Гага, усе гэта ведаюць. Як звуць? Леді Гагу ведаеш? Насамрэч. Я не ведаю, напрыклад. Можа, тебе есть такія... Я так сам, напишите в комментариях. Леді Гага. Гэта інший персонаж. Гэта будзе іншы мюзікл. Блин, калі быў бы прикольны суд, я ведаю яшчэ адзін прикольны суд, дзе фігураваў Леді Гага. Не ведаю, ці гэта будзе мюзікл ці не. Але гэта мюзікл. Там танцы, там пеюць. І гэта судовае паседжанне, адбываецца судовае паседжанне над Джокером. Это не тлумачыцца, ці просто галоўны персонаж ёбнуўся? Ён ёбнуўся. Ну ладно. Ну вось. І лёгка было гэта ўсё вытлумачыць. Ён же Джокер. Вы это ведаеш, мы жывем у грамадстве. Карацей, я паглядзеў гэта, і я не разумею, што мне казаць. Таму што там ёсць... Ты заплаціў грошы на квіток. Ну, я ўжо заплаціў раз на месяц, так што все нормально. Ты падняўся з ложку, дайшоў да кінотэатра. Раніцай гэта рабіў яшчэ. Гадзіны 3 свайго жыцця. Так. І глядзі, там клёвы опенінг, там клёвая канцоўка. Там ёсць некалькі нядрэнных сцэн. Ну, ведаеш, калі бы я 2 гадзіны глядзеў нейкі крінжовы мюзікл, гэта для мяне любая канцоўка была б цудоўная. Яна скончылася. І я не разумею, што гэта ўвогуле было. Ну, то бок... Гэта сказаць аўтар? Слухай, ну што хацеў сказаць аўтар? Это у каментарах напішыце. Мне здаецца, такія пытанні не трэба задаваць увогуле да некага мастацтва. Што ты, як кажуць, што ты з сабой прынесеш, што ты можаш забраць. Я не разумею шмат чаго тут, і шмат пра што можна... Я не разумею увогуле, навошта яно ёсць. Вось. Так што ёсць дрэнныя фільмы. Ёсць шмат дрэнных фільмаў. Ёсць вельмі шмат дрэнных фільмаў. Стваральнікі зарабілі грошы. Ну, яны не заробяць грошы, таму што там ўжо ён... Гэта адзін з самых дрэнных стартаў у кіно. У гэтым годзе, здаецца, $20 мільёнаў забралі. Вось ты не прыйшоў у кінотэатр. Толькі я. І тое з падпіскі капнула. І я глядзеў і такой, навошта я гэта гляджу? Увогуле гэта ўсё здымалі. Бюджет. 20 мільёнаў. Ну, конечно, больш, чым за 20 мільёнаў. 20 мільёнаў можа гэтаму самому галоўнаму выканаўцу галоўнай ролі Хакіну Феніксу. Леді Гага там, ну, конечно. Я нават не ведаю, што пра яго сказаць. Сур'ёзна. Ну, гэта такое кіно, ты выходзіш такі, што гэта было? Навошта гэта было? Вот субстанцыю, якую я прошлым разам згадываў, выходзіш такі, ёсць пра што паразмаўляць. Клёвае кіно, клёвыя тэмы, клёва знята. Вау. А тут выходзіш такі, ну ладно, ну вось. У чек-лісце чек можна паставіць. Джокер, ХЗ, для мяне гэта ХЗ года. Што гэта было, навошта гэта было? Ну, типа... Раем не ісці. А вось не ведаю. Таму што я бачу шмат дрэнных водгукаў, і я не настолькі дрэнны. Але я бачу станоўчыя водгукі, і ён не настолькі добры. І гэта максімальная ХЗ. У мяне такіх адчуванняў не было даўно. Ну, што магу сказаць? Ну, шкада, што вытраціў свой час на гэтае кіно. Я не думаю, што я, пашкадаваў свайго часу.
Ну, так, там сидишь, там мягко тебе. Ну, мягко было так. Можешь прибиральню сходить, там. Не треба воду дома Не трачаць. трэба нават са стулу ставаць. Можна шмат якіх плюсаў знайсці. Пакуль шоу, падышаў паветрам свежым. Так, было. Без жартачкаў гэта вось... І шоу, якая-някая нагрузка на цела. Ну, 10 тысяч шагоў зрабіў. Магчыма, попкорн паеў. Не, попкорн не еў. Але пасля ў Макдак зайшоў. Суперкомбо за 19 злотых. Посуду брудзіць. Можна забруджваць мілы акіян. З пластиком, мікропластиком. Ва ўсім можна знайсці пазітыў. Я пазаўчора глядзеў фільм адзін новы, навінку. Так. Я забыў, як ён называецца. Там грае гэты Макэвой. Не мув зла на польскім. Не мув зла? Не мув зла. Я да яго так пакуль не дайшоў. Нічога не кажы, здаецца, ён так перакладаецца на беларускую. На беларускую. Я глядзеў. Ты глядзеў беларускую? Што? Што начало? Якая беларуская гучка? У тебя в голове толькі если одна была. Крыцей прикольны триллер такі. Распавядзі пра што ён. Без спойлераў, калі ласка. Не атрымаецца. Ну, раскажы са спойлерам. Типа сямейная пара з дзіцём знаёміцца ў адпачынку з іншай сямейнай парай і яны... Макавой гэта хто з іх? Дзіцё гэта сямейная пара? Макавой гэта вось новыя знаёмыя, так скажем. Ну, то бок гэта там сям'я брытанцаў, то бок яны абодвы брытанцы, абодве гэтай сям'і брытанцы, яны знаёмяцца в Італіі, і пазней дамаўляюцца, што ўжо ў Брытаніі недзе там разам патусуюцца. І вось так, гучыць як завязка порнофільма якую. Там будуць пэўныя моманты цікавыя. Цікавы момант. Так што... Ну і як бы вось гэтая сям'я Нормісаў едзе да сям'і Макэвоя, так мовіць. Ну і прыязджаюць за гарад, як звычайна все хорары і каля таго фільмы завязваюцца. І там пачынаецца нейкая такая жэсць, спачатку такая, так сказаць, такого характару, таких нейкіх таксічных стасункаў, таксічнай камунікацыі, всялякае такое. Фільм сканчаецца. Якая пасля гэтага ператворыцца ў нешта іншае. І там вось сапраўды, ну, Макэвой, я так спрабую згадаць, ці граў ён калі-небудзь таких адмоўных персонажаў. Ну, Спліт узгадваецца, дзе ён такі, шмат у яго было там постацяў. І, ну, магчыма, можна гэты фільм «Бруд», ну, «Грязь», расійскім, таксама там не пазітыўны персонаж. Хаця, ну, гэта все ж таки такое, як бы, негатыўны персонаж, але все роўна яго там такім нейкім мега жахлівым не назавеш такім. Ось. А тут такое, ведаеш, ну, гэта фільм такі сапраўды бенефіс Макэвоя у яго такой адмоўнай ролі. Толькі дзеля гэтага варта паглядзець. Ну, і агулам так фільм збольшага норм. Не скажу, што нейкі там шэдэвр ці штосьці такое, ну, можна глянуць. Вечарочак правесці можна. Так што можаш сваім скарыстацца, сваёй падпіскай, зноў прагуляцца, падышаць паветра. Класна. Я не паспеў прагуляцца, падышаць паветрам, каб паглядзець «Крумкача». Будзеце у тебе жаданне глядзець гэты фільм? Ведаеш же, Брэндон Лі зняў там 20-30 гадоў таму «Крумкач», і цяпер не пра футбольны клуб. А цяпер вось выйшаў. Не працяг, а рэбут. Вастаў з мёртвых. Не, цяпер ён ніякага да гэтага не мае, але я забыўся, як зваць актора, які... Слізгард. Слізаріна. Ну, там знялі нешта. І вось гэта кажуць. Вось калі Джокер гэта ХЗ года, то там кажуць, увогуле, поўная гаўніна. Але ж, ну, цікава паглядзець. Ну, калі ведаеш, калі табе кажуць, ну, гэта фільм нармалёвы. Ну, такі, ну, нармальна, пагляджу. Калі табе кажуць, гэта фільм, там, новы пабег з Шоушэнка. Так, трэба глядзець. А калі табе кажуць, гэта проста кал, гэта немагчыма,
гэта самае дрэннае кіно за год, такі класна, дзе спампаваць можна. Не? Ну, слухай. Я на розныя фільмы в свой час хадзіў. Калі я жыў у Мінску, у меня была такая забаўка, я жыў на Вяснянцы, і які там быў гандлёвы цэнтр, я ўжо забыў. Там быў кінотэатр. І ось, дарэчы, я першага Джокера так і глядзеў. Тому што у меня была такая добрая традыцыя хадзіць у кіно самому раніцай у нядзелю. І раніцай нядзелю ніхто не хадзіў, і я ось глядзеў Джокера сам у зале. Ну, типа, увесь кінотэатр быў мой, блин. Класна. І прыехаў на лімузіне 103-м. Так што я сидзеў, смяяўся, плакаў, ўсё гэта рабіў сам, каб ніхто гэта не бачыў, акрамя ахоўніка, які праглядаў камеры. Ось. І спадзяюся, больш нічога там не рабіў. Ну, я так перыядычна хадзіў на розныя фільмы, я ўжо не памятаю, ну, які такі трэшовы часам. Так само того, што просто прикола было ў нядзелю пахадзіць фільм, паглядзець які-небудзь. Ось фільм з этим, з Рэдкліфом пра пушкі, пры сабачкі, таксама приблизна плюс-мінус так жа глядзеў. Але, ну, типа, херовы фільм глядзець для того, яго паглядзець, ну, нет. Мне шкада вытрачаць свайго часу. Столькі падкастаў, столькі ўсяго не нароблена, столькі відэагульняў не допройдзена. Столькі кніжак не дачытана. Столькі кніжак не напісана. Дарэчы, што там з твоёй кніжкай-то абяцаны? Дзе, калі выхад? А я ставіў нейкія дэдлайны. Гэта назва кнігі. Ну, блин, штосьці не хапае часу. Ну, типа, па маіх адчуваннях адсоткаў 70-80 ўжо гатова. Там засталося толькі занатаваць. Там ужо, в прынцыпе, план працы зроблены. Ну, типа, штосьці ўжо напісана, як бы. Ну, але я ўсё яшчэ не займаўся пытаннем распаўсюду, як гэта ўсё будзе далей. Так што... А мне ж патрапіўся нейкія курсы маладога пісьменніка. Мама мія. Трэба туды запісацца. Мама мія. Можа быць, гэта мне дапаможа. Ну, там хтосьці за мяне выправіць, там, пунктуацыйныя памылкі. І іншае. Так што, вось. Не ведаю. Ну, карацей, не трэба мне дэдлайнаў ставіць, я не ведаю. Калі-небудзь гэта скончыцца. Які наш падкаст? Ужо? Ужо не пакуль. Ён яшчэ будзе трошачкі ісці. Калі мы будзем абмяркоўваць P-Diddy? У цябе есть што сказаць? Ну, шчыра, я быў вельмі шакаваны гэтай гісторыяй, таму што, ну, блин, я не разумею, як можна было столькі дзесяцігоддзяў чалавеку хаваць ад мяне сваё існаванне. Я не ведаю, хто такі P-Diddy, блин. Так само, мне так пофіг на гэта. Я прачытаў такі, блин, ну ладно, ну Бейонсе кагосьці забіла калісьці. Бывае. Я на адзін відос паглядзеў, там, нейкі там... Блин, калі б ты быў P-Diddy, нават з такой мянушкай, ну ты просто... Не, ну просто, ну гэта ўсё... Мне здаецца, як карабель назавеш, так ён паплыве. Ну, не ведаю. Ну, я сама жакліва ўсё гэтай гісторыі, што яна мяне нават асабліва не шакавала. Ну, типа, ну, багатыя людзі, заможныя, вытвараюць розную дзіч. Блядь, так гэта не праблема амерыканскага грамадства. Гэта паўсюль, так, типа, блин. Беларусі таксама. Што беларускія заможныя людзі з табой рабілі, Міхась? Са мной нічога. Але я ведаю людзей, з якімі рабілі. Што? Што рабілі? Ну, слухай, мне здаецца, гэта гісторыі пра розныя автапаціі з удзелам так званага прэзідэнта хапае, і гэта і ў медыйнай прасторы, і агулам. Типа, ну, ёсць у меня одна гісторыя ад адной маёй, ну, не скажу, што знаёмая, але просто ад чалавека, якога я ведаю. Она мне распавядала, што ў нее там быў вельмі крынжовы досвед, такі, мякка скажам, калі там, ну, карцей,
там нагадаю, што там напрыканцы нулявых, на пачатку 10-х працаваў у канцэртнай зале і таму у Брэсце, таму там плюс-мінус ведаў там, так скажем, афіцыйную культурную сферу, то бок там все гэтыя Сёстрагрудзеву бачу, ці яшчэ гэта было не рэч. Яны тады яшчэ не з'явіліся, не заблісталі. Ну і у нашай канцэртнай зале там заўсёды там розныя там такія афіцыйныя музычныя конкурсы праходзілі, там спевы, ўсё астатняе. Вось чуў там гісторыю ад адной дзяўчыны, якая акурат такі была там вакалісткай недзе. Яна там перамагла ў нейкім музычным конкурсе, не ведаю там якога маштабу, лакальнага ці нейкага рэспубліканскага. Ну і ў пэўны момант ёй так сказалі: вось у нас там у Мінску будзе з удзелам прэзідэнта праходзіць там нейкае там мерапрыемства урачыстае, там типа. Вось калі там урачыстае мерапрыемства скончылася, і ну яе запрасілі менавіта на тое, каб яна прыняла удзел у неафіцыйны час. Ну то бок там уже канцэрт пасля гэтага ўсё. Канцэрт сканчваецца. І она такая: ну все, там пора ехаць дадому, там уже квіткі намылі, там да цягніка некалькі гадзін застаецца, і кажуць: а як вы поедете, а вы ж не пакушалі, у нас там типа стол накрыты для удзельнікаў нашага цудоўнага канцэрту. Такі: ну окей. І я там запрашаюць пэўную залю, і там реально накрыты стол, але я трошки засмуціў, ну там за які сядзець, ну па яе ўспамінах як мінімум там ён самы, плюс яшчэ ну, на той момант яна там апазнала, там, здаецца, Мясніковіч там яшчэ быў. Так, гэта пэўна цікавы. Там шмат хто быў яшчэ, з такіх. Ну там не шмат, наадварот, там была такая ўжо, ведаеш, умоўна, ўжо вельмі такая сціплая кампанія, там да чалавек 20. І яна такая кажа: ну, вельмі засмуціла тое, што там я паклікалі за стол, за якім збіраліся карміць артыстаў, але сярод усіх артыстаў, хто выступаў на тым канцэрце, былі толькі дзяўчыны, якія выступалі. Тут хлапцоў, мужикоў, усіх ўжо там не было. І дзяўчыны все маладыя. Ёй самой тады, она там была, здаецца, першы курс універу, ну то бок гэта ж колькі там 17-18 гадоў. Ну і в пэўны момант так намікнулі: ну трэба застацца, типа, вось надо пакушаць там. Зараз яшчэ там на станцыі будуць, вось яшчэ там патусуемся ўсе разам. Ну і пэўны момант яна танчыць з ім, і ёй под песню «Ах, какая женщина, какая женщина», и вось гэты самы чалавек ей на вушка нашептывае: «Ах, какая женщина, мне б такую». І штосьці там было такое, што ўжо ў пэўны момант яна просто ўжо казала, што типа: камон, мне ўжо як бы пора з'язджаць, тому што мне там бацькі чакаюць, мне там уже там трэба дадому. Я там сказала, што буду столькі, і ну, нейкі момант я там казалі: ой, навошта табе ехаць? Ну, типа, заставайся. Які цягнік? Я тебе завтра з раніцы верталёт арганізую, там он далеціць. Ну, нейкім чынам все ж таки удалося збегчы адтуль, але ну, сітуацыя максімальна крынжовая. Кажу, такога страху чалавек да таго ніколі не испытываў. Да. Ну, так што. Але такіх гісторый, там, здаецца, вось акторка Купалаўская, ну, так, там распавядала, там, як гэтыя, я нават не ведаю, як гэта назваць, вось гэты працэс, гэта, так скажем, знаёмства гэта адбываецца. Карацей, навошта вам чытаць пра Пі-Дідзі? У нас ёсць адзін Пі-Дідзі дома. Пі-дзед. Пі-дзед? Пі-дідзед. Пі-дідзед, блядь, пі-дідзед. Так што, калі вырашыце паўдзельнічаць нейкіх музычных конкурсах у Беларусі, спрабуйце заняць нейкае там другое, трэцяе месца. Ці ўвогуле ніякае. Там міце на ўвазе пра наступствы. Вот ты сказаў пра Пі-дзеда, нагадаў мне, што ў мяне скончыліся... Це таксама такая гісторыя. Ты ж музычную школу хадзіў. Ты ў нейкіх конкурсах не перамагала раптам?
Ты молодец, што на верталёце раніцай не катаўся. Один раз катаўся на верталёце, але гэта іншая гісторыя. Хутка доляцелі. Не, ах, какая женщина, мне не шептали на ухо, потому что я не женщина. А я на конкурсах перемагаў, было, конечно, было. Іншы раз распавяду. Але педидед мне нагадаў іншае слово, правила дорожнага руху. У тебе что с правами? У плане чалавечых. Ну, калісьці здаў на правы. Калісьці здаў на правы. Є праблема ў тым, што я таксама калісьці здаў на правы і не паспеў замяніць гэтыя правы. Цяпер яны ў мяне ператварыліся ў тыкву. І оно, канешне, клёва выглядае. Чаму б не? Ты зразумеў, што як бы Uber гэта не самы дрэнны варыянт. Не, ну слухай, калі ты толькі па Варшаве ганяеш, это нормально, але хочаш там куды-нибудь поехаць. Садзішся за што-небудзь, за стырно чаго-небудзь на 4 колёсах і едзеш. А тут вось ужо такой магчымасці няма. Ну, ты можаш пайсці здаць тут. Блін, гэта, канешне, так, але табе спадабалася яшчэ паўгады вучыцца, плаціць за гэта $1000 і атрымліваць тое, што ў цябе так ужо ёсць. Ёсць у мяне адзін знаёмы, якого такое вельмі распаўсюджанае беларускае імя Ідрак. Ён... Ладно, не ведаю, ці можна гэта распавядаць? Не, ну ладно, ён зараз раздаваў на правы тут упершыню проста. Так. І гэта не заняло паўгады, гэта заняло месяц. Месяц? Гэта улічваючы зусім, то бок там на некалькіх там практычных, некалькіх тэарэтычных заняткаў схадзіць і ўжо там здаецца, там праз некалькі дзён уже пускалі за руль. Ну, там некая паскораная праграма, якая, наколькі я разумею, акурат такі гэту 1000, ну, можа, больш там каштуе. Ну, можа, там даплаціць трошкі за нейкую паскоранасць, але... Я таксама бачу гэтыя такія штукі, мне здаецца, калі ты павінен... Ёсць правілы, калі ты паўгады вучышся, але ёсць яшчэ такія штукі, калі можна за месяц, мне здаецца, тут... Ёсць такія... Ну, флёр. Чалавек, які там будзе на нейкую разводку патрапляцца. Не, там гэта некая сапраўдная штука. Так што, ну, шчыра кажучы, я калі 21 годзе з'язджаў з Беларусі, вельмі аператыўна трэба было з'язджаць. Я вельмі аператыўна паспеў з'ездзіць у Брэст, памяняць правы. І так што у меня правы да 31 года яшчэ ёсць. Так што я гэтым запаролся. Але ты іх выкарыстоўваеш як-небудзь у сваім жыцці? Ну да, я здаў Польшу, я іх вельмі выкарыстоўваў. Не, ну я разумеў, я зразумела, я пасля пераезду. Ну, шчыра кажучы, я толькі адзін раз мне сябар даваў, я ўжо напрасіўся, тому што я там 2 гады з паловай не ездзіў і ўжо проста быў у Даньску, кажу, ну дай паруліць, проста пракачуся, каб проста узгадаць ці памятаю, як там, у які бок трэба руль круціць, каб машына паварушыла ўправа. Ну, типа, ну, не, ну, типа, ну, але так, я не разумею, ну, жывучы ў Варшаве, сэнсу агулам няма, але там спецыяльна набываць машыну, каб паехаць у Закапаны, на Морскі Ока, ну, у Торы можна, конечно, набыць там за 2000 злотых нейкую машину, якая тебе давезе менавіта такую. І там ее заставить. Але мне нават... Мне больш засмучвае тое, што... Не, ты ў курсе, што еўразвяз, ён, ну, там, не абавязкова можна па яму таксама кудысьці якую-небудзь двинуть. Ну, я ведаю, але калі мы кажам пра машину за 2000, далей за Польшу то ўжо трэба машину за 3000 злотых набываць. А тут уже як бы пытанняшкі ўзнікаюць. Ну, так што... Ну, слухай, што могу сказаць? А, чакай, у тебя уже скончыліся, так? Чым ты раньше про гэта не падумаў? Ідыёт. Згодны. Я так сам. Ну, типа, калі ты збіраўся... Ну, я просто... У меня як бы ёсць, я не запарыўся з гэтым. І як бы... Хаця там незразумелая сітуацыя, і ніхто на яе нейкага дакладнага адказу не даў. Ці можна ўсё ж такі па беларускім правам, якія дзейнічаюць, ездзіць? Таму што... Можна. Так, ты павінен, мне здаецца, знакі замяніць праз паўгады, а чаму ты не можаш з правамі ганяць?
Ну, зноў ж, я не ведаю, я такі сабе эксперт у гэтым. Я ведаю, што, ну, як бы, то, што там скандал, ну, не скандал, але праблема была, калі там падсеиваліся, ну, зараз там падсеяліся шматлікія таксісты, што там в Убері, в Балце трэба, каб у цябе былі ўжо польскія правы, гэта абавязкова, там трэба было мяняць. Гэта можа там, што яны працуюць. Ну, так, а ці трэба проста цябе, як там шараговаму неграмадзяніну Польшы, ездзіць па польскіх правах, можа і не, тому я не ведаю. Ну, неяк я гэтым не задаваўся пытаннем, хаця б калі б была б свая машына, можа бы і зарабіў, але я сэнсу не бачу. Ну, так што могу сказаць? Ну, прыйдзецца ехаць табе на Фліксбасе, куды там хацеў паехаць. А што, у цябе былі нейкія грандыёзныя планы па падарожжы за рулём? Ну, канешне, гран-тур скончыўся, пара. Так. Гэта літаральна я. Срочна трэба набыць тачку з-пад дзеда якога-небудзь і паехаць туды-сюды. Ну, што могу сказаць? Што, нам пора час скончваць. Мне ў касцёл трэба ісці нядзелі, як неяк. Да. Яшчэ тебе распавесці. Могу пахваліцца, недавно вырашыў, даже не ведаю, як это назваць. Ладно, не ўпершыню. Ну, уже пачаў выступаць на польскай мове. О, ну, класна. 3 разы выступіў. І як? А перед беларусамі ці перед палякамі? Перед палякамі. То бок гэта было, ну, нідзе не анансаваў, просто прыйшоў кудысьці. Ну, так. Ну, як не анансаваў, там просто калі прасілі, ну, не прасілі, а просто калі там, ну, скідываў афішы ў сторіс, тому што там адзначалі, ну, каб просто падтрымаць арганізатараў скідывалі. Ну, так, на палякаў выступаў. Так што... Пра што распавядаў? Пра жыццё беларусаў Польшы ці пераключыўся на... Ну, так. Ну, слухай, у меня там 3 выступы было, там я, грубо кажучы, там пераклаў 10 хвілін, ну, можа, 15 матэрыялу. Ну, есть там яшчэ ў перспектыве там пра што параспавядаць. Ну, прикольна, і як бы цікавы досвед. І вельмі дзіўна, што нават атрымалася. І што... Якая шутка самая разрывная для палякаў? Які жарт? Тут нават не толькі... Ну, слухай, я, знаеце, калі ў пятніцу выступаў, было вельмі добра. Выступаў 7 хвілін. І выступаў апошнім, там, здаецца, з 10 чалавек, там, на мерапрыемстве, які трывала 2,5 гадзіны. І хоць там уже звычайна народ да гэтага моманту альбо п'яны, альбо просто стомлены, але была цудоўная рэакцыя. У некаторых момантах нават звыш цудоўная, што было крышку крынжова, улічваючы, які жарт распавядаў. Ёсць у меня жарт такі. Ёсць у меня там агулам такі блок вялікі. Ну, невялікі, ну, ёсць такі блок пра тое, што, ну, там пра ксенафобію агулам і пра стандартная тэма. Так, што беларусаў у Польшы часам прымаюць за украінцаў. І адзін жарт такі, што калі ты беларус у Польшы, часам можна ў свой адрас пачуць такую фразу, як спярдалы да сваёй Украіны. І мне заўсёды крыўдна гэта чуць, таму што, ну, я бы беларус, Украіна не моя краіна, не магу, ну, гэта Украіна не моя, Лукашенко і Путін яшчэ яе не захапілі. Ну, типа... І жарт такі правакацыйны, і калі я яго распавядаю па-беларуску, дзе ў залі сядзяць беларусы, украінцы, то народ заўсёды напрагаецца. Заўсёды, ну, вядома, хтосьці там выкупае, ржэ, але заўсёды такая, збольшага такая рэакцыя, типа, што? І таму заўсёды трэба дабіўку рабіць, што, типа, каб патлумачыць людзям, што гэта жарт, я так не думаю, я, наадварот, так всё раблю, каб гэтага не было, там, напрыклад, не служу ў беларускай арміі. Ну, типа, такое, што, типа, вось, беларуская армія згубіла байца, і всё, цяпер там, ну, такое. Ну, там дабіўкі ёсць там некаторыя. Спадзяюся лепшае. Што? Так, ну. Ідзі нахер, яно працуе. Okay. І, звычайна, ну, ёсць там нейкія дабіўкі, неяк так выкручваюць сітуацыю, каб людзі зразумелі, што гэта ўсё жарты, я не сур'ёзны.
Гэта самы жарт на польскай мове распавядаю палякам і калі кажу ось там Украина то нему и край Лукашенко и Путин яшчэ го не заели и блядь, такі раз'ёб блядь, там овации аплодисменты смех я такі блядь, вельмі дзіўная реакцыя блин ну гэты момант я крынжану я такі стою бачу гэту рэакцыю думаю блин трэба тлумачэнне казаць што я так не думаю кажу я так не думаю это все жарты так что і гэта вельмі іранічна калі ты распавядаеш блог про ксенофобію так что на англійскай мове калі слухай, у меня мой уровень ангельскі такі, што я, в прынцыпе, магу як бы взять свае жарты, перакласці, завучыць, выйсці, распавядаць. І, в прынцыпе, як бы у гэтым як бы праблемы няма. Гэта можна зрабіць хоць там, не ведаю, цягам некалькіх бліжэйшых тыдняў, але проста я пакуль што не разумею, навошта гэта. Ну, гэта будзе такі... Как будто ТикТоку завірусілася. Ну, слухай, гэта будзе нейкі такі экспіріенс дзеля экспіріенс, я не ведаю, ну, типа, ну, я просто выступаю жартамі того, што мне гэта падабаецца. На гэта будзе нейкі працэс, які, ну, не ведаю, ці прынесе мне нейкае задавальненне. Ну, я калі-небудзь, я упэўнены, гэта адбудзецца, але просто таксама пакуль што без дэдлайнаў. Ну, добра, пакуль. Пакуль. Чэсць.